На працягу усяго мабільнага тыдня ва ўсіх рэгіёнах краіны прадугледжана насычаная праграма мерапрыемстваў, якія папулярызуюць веларух, выкарыстанне электратранспарту і сродкаў персанальнай мабільнасці. Адбудуцца спартыўныя спаборніцтвы, велапрабегі, інфармацыйна-агітацыйныя і культурна-забаўляльныя мерапрыемствы з пляцоўкамі экалагічнай накіраванасці. Если вам необходимо преодолеть небольшое расстояние, его пройти пешком, либо использовать велосипед, либо средства индивидуальной мобильности. Ну и, конечно, задача этой акции – это привлечение общественности к проблеме загрязнения выбросами от мобильных источников атмосферы. Призываем каждого жителя Гомельской области присоединиться к акции «Неделя мобильности». Михаил Савянкоў з самага дзяцінства на веласіпедзе. Калі выбіраць паміж аўтамабілем і веласіпедам, заўсёды абярэ другое. І гэта не таму, што прафесія патрабуе спартыўнай падрыхтоўкі. Михаил працуе ў Гомельскім абласным МНС. На працу дабіраецца таксама на веласіпедзе, і новыя правілы яго зусім не бянтэжаць. Мой спорт – это вот мой железный конь. То есть много езжу на велосипеде, стараюсь, привлекаю туда свою жену, детей. То есть участвуем в велопробегах. Ну вот уже за этот год почти 3000 километров накатал. То есть, вот в основном, конечно, небольшие дистанции, там 30-40 километров, 50 катаем, но постоянно. Завершыцца тыдзень мабільнасці 22 верасня. Акцыя «Дзень без аўтамабіля». Ва ўсіх кутках краіны вадзіцелям, якія пакінулі аўтамабіль дома, будзе прадастаўлены бясплатны праезд у грамадскім транспарце пры прад'яўленні вадзіцельскага пасведчання і пашпарта на машину. Сотрудники госавтоинспекции традиционно в рамках проведения Дня без автомобиля, в этом году это 22 сентября, совместно с специалистами одной из лабораторий на улицах города разместят мобильный пункт, где с помощью специального прибора у транспортных средств будут проверять уровень загрязняющих веществ. У тех, кого он будет в норме, вручат им какие-то памятки, призы, но от тех, кого уже будут какие-то нормы, специалисты дадут рекомендации, как это устранить, чтобы автомобили не загрязняли воздух. У сучасных умовах цалкам адмовіцца ад аўтамабіляў немагчыма, а правядзенне тыднёвай акцыі не зможа прадухіліць усе праблемы негатыўнага ўплыву аўтатранспарту на навакольнае асяроддзе і чалавека. Тым не менш, такія мерапрыемствы як у Гомельскай вобласці, так і ў цэлым па рэспубліцы праходзяць паспяхова, аб чым сведчаць факты паляпшэння якасці паветра ў гарадах. Ганна Кустачова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».